Адпавядаюць сённяшняй канферэнцыі, якую я вам хачу прапанаваць, так, падняць тэму. Яна, ў прынцыпе, заўсёды актуальная, але ў нашай з вамі супольнасці малітоўнай зацерпячых актуальная будзе заўсёды. Гэта тэма пакаяння. Пакаяння. У нашым варыянце можа гэта прагучаць як споведь, навяртанне і так далей. Паглядзіце, напэўна, той чалавек, які быў блізкай смерці, а я цяпер ужо пра гэта магу казаць, зусім інакш будзе ацэньваць дар жыцця. Зусім інакш будзе глядзець на тое, што было змарнавана, што мог бы зрабіць, а не зрабіў. Што, в прынцыпе, зрабіць, можа, і не ўспееш. Але ў такіх сітуацыях мы інакш ацэньваем усё тое, што з намі адбываецца. Чаму менавіта стан чысцілішча? Чаму молімся за іх? Чаму яны не могуць сабе дапамагчы? Бо ўсё, што мы можам зрабіць для саміх сябе, наколькі мы можам сябе забяспечыць на будучыню, на духоўнае наша жыццё, скажам, на тым свеце, можам зрабіць сёння толькі мы і толькі самі. Вельмі важную роль у нашым з вамі навяртанні, а потым ачышчэнні, якое не адбылося тут, іграюць такія две рэчы, як страх і неўпэўненасць. Страх і неўпэўненасць. Перакананы, ведаю, не толькі перакананы ў гэтым, ведаю гэта з сваёй стараны. 85% католікаў сёння ў Беларусі, калі ім задаць, напрыклад, два пытанні. Першае, ці верыце ў жыццё вечнае? Верым. А ці уяўляеце сабе месца прабывання ў чыстцы? Як гэта ёсць? Паверце мне, адказы будуць вельмі розныя. Ёсць людзі старэйшага ўзросту, якія мяркуюць аб тым, што, напрыклад, такая думка. Я чуў гэта неаднойчы. Жыві так, як хочаш, а потым у канцы свайго жыцця паспавядаешся, і будзе табе добра. Не, не будзе добра. Так, споведь знімет, напэўна, перадсмертныя твае грахі, усё, што ў цябе было. Але паглядзі, які багаж за сабой астанецца. Што потым з гэтым рабіць? Я заўсёды кажу, мы сёння молімся, вы моліцеся, і дзякуй вам за гэта. Але ці думаем мы аб тым, ці будзе хтосьці маліцца за нас? Таксама недасканалыя. Дасканалых людзей на зямлі няма. Каб такія былі, было б абсурднае ўсё хрысціянства. Жыццё зямное, якое маем, менавіта і мае на сабе працэс ачышчэння, удасканальвання, сведчання і так далей. А вось гэты страх і неўпэўненасць іграюць вельмі вялікую, я б сказаў, нават страшную роль сярод нас, хрысціян, католікаў у нашым выпадку. Паглядзіце, я вам элементарны прыклад прывяду. Прыклад страху. Прыклад споведзі. У многіх пацеюць рукі, у многіх адбіваецца памяць, губляюцца, там невядома, чуць сэрца не астанаўліваецца, калі трэба схадзіць да споведзі, калі гэта робіцца вельмі рэдка. Што гэта? Я б сказаў, хто гэта? Гэта ўсё справы сатаны. Д'ябла. Каб зрабіць з намі тое тут,
з чым мы не зможам справіцца ўжо там, калі адыдзём з гэтага свету. Паўтаруся тое, што казаў некалькі хвілін назад. Мы там сабе дапамагчы не можам нічым. А людзі перажываюць таксама і неўпэўненасць. Напрыклад, на астатнім спатканні з вашай сястрой групай браслаўскай два тыдні таму назад. У іх былі пытанні. Былі пытанні адносна таго, ці трэба, ці патрэбна мне маліцца кожны дзень актам афіравання. Было пытанне аб тым, я не ўпэўнена ў тым, што тое, што я раблю, дапамагае тым, за каго я малюся. Не адказаў на гэтае пытанне і таксама сказаў, не ваша гэта. Паглядзіце, калі мы робім добрую справу, я маю на ўвазе нават чалавечнасць нашу, сколькі завісці і ненавісці вы ў свой адрес атрымаеце. Калі мы робім добрую справу у кантэксце малітоўным нашым, вы атрымаеце вельмі много перашкод. Зноў жа скажу, ад д'ябла, ад дземанаў, якія за гэта адказваюць. Паўтаруся, напэўна, з гэтага месца ўжо вам гэта казаў і задаваў гэта пытанне, але ў кантэксце да ўсяго таго, што я кажу, як цяжка адгаварыць ружанцовую малітву, не адлікаючыся на праблемы сям'і, дзяцей, унукаў, мужа і так далее. Бо гэта моцная малітва, калі маліцца з душой і розумом. Это адзіная малітва, якой баіцца д'ябал і дземаны, якой баяцца. Пагэтаму сабрацца на яе вельмі цяжка. І калі у тым, адказваючы на пытанне браслаўчанам, але так адказваў ім, калі вы робіце добрую справу і ў вас з'яўляюцца пытанні і неўпэўненасць, і вы не уверены, не ўпэўнены, но вы на добрым шляху стаіце. Сапраўды, ваша малітва кагосьці выцягвае, кагосьці адмывае з гэтага чысцілішча. І пагэтаму будуць неўпэўненасці, бо дземаны будуць рабіць сваё, бо ім залежыць на тым, каб там тыя не выйшлі, не ачысціліся, каб як мага больш цярпелі і былі пакінуты. Усё вельмі проста. Я вам аналагічны прыклад прывяду. Напэўна, гэта не стандарт. Не мне пра гэта судзіць, але тут чуеш вельмі многа, калі сядзіш прафесіянальна. Добрая ідэальная сям'я – это не там, где все спокойно, и хорошо, и все довольны. Добрая идеальная семья там, где есть и спрэчки, и ругань, и мир, и любовь, и так далее. То же самое и тут, и в молитве. Поглядите, вспомните, а не вспомните. Может, кто глядел этот фильм Эмиль Роуз «Изгнание дьявола». Это правдивая история 75-го года Германии. Але у чым сатана проигрывает? Калі яго показывают наяў, калі все тихое становится громким. У кожнага з нас, у мяне таксама, поверьте, у духовных особ особливым чынам. У нас столько демонов. Но им хорошо, когда у нас все, кажется, что у нас все хорошо, когда у нас все добро. И они проявляются. Напевно. Бо есть такое, видите, такое тихое христианское. В костел хожу, посты соблюдаю, стараюсь и так далее. Вот это ваши демоны, наши демоны. По-другому можно сказать, это моя хата с краю. Да, я такие. Это мое маленькое христианство, в яким я живу. Мой маленький мир, маленький католицизм мой. Без них тут не обходится, поверьте. И он есть.
І вось гэта тое, што наша прыгожае можа быць, но, на жаль, заканчивается потом страданием, терпением и так далее. Поэтому страхи, якія переживаем, так само неупэўненасць, не надо гэтага бояться, не трэба гэтага пужацца. Бо гэта ўсё з'яўляецца прадуктам вашага добрага настрою, вашага правільнага кірунку. У данным выпадку кажу пра нашу групу апостольства дапамогі душам часцовым. Калі у вас ужо за гэты час былі сомневы, была неупэўненасць, былі пытанні ў галаве, зачем, навошта я гэта раблю, но то вы добрую справу робіце. І, напэўна, выцягваеце тых душ альбо канкрэтную душу, ачышчэнне імя вымаліваеце. Усё, што з намі адбываецца у веры малітве, не адбываецца проста так. Вы павінны памятаць, не ведаць, а памятаць. Мы усе павінны пра гэта памятаць. Духовная смерць душы пачынаецца нашай абсалютнай абыякавасцю да людзей. Вось гэта тое, пра што я казаў, маленькі мой каталіцызм, мой маленькі мір в вере. А гэта ўжо ёсць духовная смерць душы. Калі пачынаецца абыякавасць, канкрэтна абыякавасць от нас, католікаў. Праўдзівы жаль павінен быць з'яднаны з пастанаўленнем выправіцца. І доказам гэтага ў першую чаргу будзе змена жыцця. Гэта словы святога Маріі Яна В'янея. Яна Марія В'янея, пропуща зараз. Жаль, змена жыцця, спроба выправіцца. Сапраўдны жаль, вось гэта менавіта той страх. Той страх. На споведзі, бо там мы кажам і абяцаем, што мы выправімся, у грудзі сабе б'ём. Гэта ўсё пекна. Это правильно. Але сапраўдны жаль за грахі, жаль за учыненае зло будзе заўсёды на фундаменце змены свайго жыцця. Калі гэтага няма, як я магу казаць это пра ўсіх, пра духавенства, пра кансекраваных асоб, пра вас, пра нас людзей. Справа не ў тым, у якім ты статусе знаходзішся, гэта нічога не значыць абсалютна. Духовных асобаў д'яблы б'юць на 2 разы больш, а то і на 5. Справа ў навяртанні, бо паўтаруся, што няма безгрэшных, праведных, правільных до канца людзей на гэтым свеце. Найбольшая любоў праяўляецца тады, калі пазнаём і прынимаем праўду аб сабе. А словы Хрыста скіраваныя да Аліцыі Янчэўскай, містычкі, зноў жа тая, якая з'яўляецца прадстаўніком церпячых у чысцілішчы. Найбольшая любоў праяўляецца тады, калі пазнаём і прынимаем праўду аб сабе. Зноў жа ў катэгорыі страха. Это можна параўнаць з тым, напрыклад, чалавек праз пэўны час не хоча здаваць аналізы, правда? Бо боится, что там будут такие клетки, и там и это будет, правда. Не знаю, живу спокойно, а потом узнаю, не ведаю, что с этим робить. Паника, страх, неуверенность, все это. Правда аб самім сабе нават не з медычнай точкі кропкі пагледжання, але правда аб самім сабе, аб нас як католіках, яна таксама знаходзіцца ў катэгорыях страху, неупэўненасці. Ці хочам пра гэта знаць? Бо не путаем правду аб сабе, якую мы знаем, альбо хочам, ад той, якая з'яўляецца сапраўднай аб нас, всех наших плюсах, мінусах,
Это розные речи. Это так само в этой категории. Это так само з'являється тим балансом, баластом, не балансом, а баластом, який віддаляє нас від очищення, навертання, і який забезпечує нам, скажімо так, циклічність определенную пребывания потім у чистилищі. Або із чого ж того? Не у чистилищі, але одразу. Покутувати, але не просто відбивати покуту. Це так само в этой категории страхов и неупевненности. Хотите покутовать, это совсем не то, что отбывать покуту. Отбывать покуту я вам элементарно растлумачу. То, что вы отримовуете в конфессионале. Ружанец там, грехоборцы там, в зависимости от ксенза. Там можно и ружанец получить на целый месяц, еще что-то посильнее. Вот. Это будет отбыть покуту, когда вы вытрываете в этой покуте. Альбо Отче наш, альбо десятку ружанца, альбо ночик до Божьей глаза. Это отбыть покуту. А покутовать не значит, что тяжары тягать, альбо сидеть без еды закрытым у клетки, альбо пепелом обсыпаться. Нет. Покутовать, коли у двух словах жить у правде, об себе, правде христианской, любови христианской, свідчить об Христі, быть йому вірним. Достатково. Це так само вельми много. Ось гэта і будзе пакутаваць. Гэта можна сюди яшчэ банальна уключыць, захоўваць пасты, да? Целомудрие христианское и так далее, и так далее. Ось гэта будзе пакутаваць. Калі пакутаваеш, то аддаеш тое, што табе прыемнае. Для того, каб зрабіць баланс з тым, што Божае, з тым, што твоё чалавечае і так далее. Гэта будзе пакутаваць. А адбыць пакуту – это вельмі проста. Но для кагосьці нават не проста. Яшчэ вельмі важную рэч вам зацытую таксама словы Христа зноў жа Аніцы Янчэўскай. Не плач над сваім цярпеннем, але над сваёй неўдзячнасцю і нягоднасцю. Не плач над сваім цярпеннем, але над сваёй неўдзячнасцю і нягоднасцю. Я растлумачу, а мы гэта вельмі часта путаем. Большасць з нас кажуць аб тым, што Боженька даў мне такі крыж. Спусняцца сын алкаголік, муж бабнік, і так далее пашло. І я гэты крэсцік на сабе ўсё цягну. Гэта Боженька даў мне гэты крыж. Не путаем нашу гісторыю глупасці паступкаў, учынкаў, абыякавасць нашу, самаўпэўненасць нашу з тым, што сапраўды дае Бог чалавеку. Не путаем гэта. Не мылімся ў гэта. З тым, што ў цябе такі муж, дочка і сын, это банальны прыклад. Я проста ўзяў яго з галавы. Упэўнены такіх прыкладаў у жыцці нашым много. Гэта не Боженька табе даў крыж. Вот это будет твоя глупость, конкретно твоя глупость, неблагодарность за дар жизни, который ты получил, отрымал. Не путайте это. Не дае табе Боженька крыжа там, где ты себе запрацаваў своей малодушностью, наглостью, самоуверенностью, абыякавостью. Я уже не кажу про христианские, скажем, ценности. Там, где ты наплевал на это и это. Это не Боженька табе даў крыж, які ты тянешь. Это не залічыцца табе, нам, яму, ей. Не залічыцца. Гэта ўвогуле можаце памножыць на 0.
Калі ты будзеш цярпець за справядлівасць, сапраўднай пабожнасці, праведнасці сваёй каталіцызму правільна, сваёй сапраўднай хрысціянскай любові да сваёй сям'і, якую ты ім нясеш не через мат, не через угрозы, а просто, это я говорю очень грубо, не удаваясь, не ходячи по мелочам. Пусть гэта будзе крэсцік, які ты нясеш ради Христа. Вось гэта падобна будзе таму, што будзе тваім, можна назваць крыжом для Христа. Ну і астатнюю тэзу, якую у сённяшняй тэме канферэнцыі страху і неўпэўненасці, боязі, можа, нашай. Святая Марыя ад крыжа таксама містычка, таксама словы, якія былі скіраваныя ў візіі да яе Езусам Христом. Тут на зямлі мы ўсё будуем самі, там пабудуе Бог. Калі ў двух словах, то ўсё тое, што мы сёння хочам мець, мы робім сваімі рукамі. І зноў жа, у кантэксце таго, што там мы ўжо не зможам нічога. Не выйсці, не апрануцца, метафора, конечно. Не сказаць, пачакайце, я пойду і спраўлю ўсё тое, што я вижу, что все-таки это плохо. Не будзе. Бог пабудуе так, у той праўдзе, якой мы альбо вучымся сёння, альбо прымаем, альбо адкідываем. Все. Вось прадукт нашага з вами чыстца. Бо мы на яго запрацоўваем самі. На яго цыклічнасць, на яго, скажем так, радыкальнасць. Вось гэта прадукт. І мы самі гэта робім. Неўпэўненасць, страх, мой маленькі хрысціянскі мір, і ўсё тое, пра што я казаў. І уявіце, што такіх мільёны, адышоўшы з гэтага свету. І справу, якую мы з вами робім, вы робіце канкрэтна у сваёй супольнасці, у нашай дыяцэзіі, мае вельмі вялікую роль. Поэтому, калі да вас прыйдзе страх, той, аб якім я казаў, калі будуць пытанні неўпэўненасці, тыя, аб якіх я казаў некалькі хвілін таму назад, вы на добрым шляху. Не паддайцеся гэтай спакусе.